Ну, а тое, што у Франака там і ўсе адпачываюць, і зараз праз навагоднія пашлі з бакаламі, фужэрамі там бегаюць. Яны вытанцоўваць, а не ведаюць, якія ў людзей праблемы. А адкуль ты ведаеш, што они там аддыхаюць? Везде. Фейсбук, везде. Инстаграм. Ну, ўсё это бачна. Тэлеграме. То есть яны самі себе выкладваюць, а я сам ведаю, колькі ў простых людзей праблем. Реально праблем. Ну, там хтосьці не можа там хату зняць, бо яна там стоіць неведома сколькі. Працы ў людзей няма. Людям жить надо. Только мотолька. Только мотолька. Только мотолька.